Добрага дня, спадарства! Мяне клічуць вінаград, і гэта ж вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Ужо які тыдзень за нашы з вамі падаткі ў Беларусі ідзе барацьба з прадметамі неправільных колераў. Вось вам некалькі выпадкаў за минулы тыдзень. Спачатку у Магілёве МНСнікі здымалі з дрэва асабліва небяспечны пакет. Ради пакетик. Офигеть. Ради пакетика 3 МЧСников еще машину подогнали. Потым 87-гадовую бабулю вырашылі пакараць за сцяг на гаўбцы. Бабуля, дарэчы, чэмпіёнка БССР па кулявой стральбе. А такіх злаваць наогул небяспечна. Получайте, говнюки! Получайте! Але ёй, дзякуй Богу, далі штраф. А вось вам яшчэ адзін выпадак. Жанчына павесіла сабе на вакно кавалак белага ватмана з чырвонай паласой пасярэдзіне. Адгадайце, што? Правильно, гэта цяпер таксама сцяг і артыкул той жа 23-34. Ну, я не знаю, я не удивлен. Я тут сыну даў белы ліст паперы і чырвоны маркер. І вось, што ён мне намаляваў. Што, гэта цяпер таксама сцяг? Ну і маё любімае. Мужчына выклікаў на сваіх дзяцей міліцыю з-за бел чырвона-белых фіранак. Ты больной ублюдок! Было як? У кватэры пражывае 5 чалавек, што само па сабе ўжо напружвае. А тут яшчэ і бацька сямейства апынуўся не проста бацькам, а я бацькам. Вось ён і не справіўся з 4 сваякамі і выклікаў на падмогу міліцыю. Слабак. Абышлося без пратакола, але з бацькам ужо тыдзень ніхто не размаўляе. Так бы мовіць, патрапіў пад санкцыі. Ёсць у Беларусі такая дзяўчына Вольга Хіжынкова. Міс Беларусі 2008, былая прэс-сакратарка берасцейскага «Дынама», мадэль калготачна-панчошнай фірмы «Конте». Ну, зразумелі. Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица. Дык вось яна ўжо больш за месяц адбывае адміністратыўны арышт і незразумела, колькі яшчэ будзе знаходзіцца ў турме. Былыя сукамерніцы распавядаюць жудасныя рэчы пра умовы яе ўтрымання. Вошы, няма вады, няма сродкаў гігіены, ну і далей па спісе. Вот уроды. Нават для той Беларусі, у якой мы зараз жывем, гэта сітуацыя незвычайная. Таму беларускі запусцілі флэшмоб у падтрымку Вольгі. Дамы фатаграфуюць свае ногі ў калготках альбо панчохах з абавязковым БЧБ атрыбутам. Дайшло да таго, што мужыкі падключыліся. Нават адзін вядомы блогер-цырульнік. Салідарнасць – справа высакародная. Нават калі даросламу барадатаму мужыку для гэтага трэба апрануць калготкі. Рэдакцыя «Гэт Швінаград» жадае Вользе вызвалення, ну а мы пагналі далей. Рубрика «Дыктатура плюс дзеці раўно кахання». У горадзе Белазёрск міліцыян прыйшоў у школу, каб затрымаць настаўніцу наўпрост падчас заняткаў. Дырэктар, ну які ж ён усё ж такі малайчынка. Цяпер усе старшакласнікі гэтай школы пачнуць паважаць міліцыю яшчэ больш. Не, ну сур'ёзна. Можна ж было прыйсці альбо да, альбо пасля заняткаў. Але ён не здагадаўся. Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам. А затрымалі гэтую бандытку па ўсім вядомым артыкуле 23-34 за тое, што яна ела торт. Ну і вось яшчэ выпадак. У Смалявічах затрымалі 11-класнікаў, калі тыя вярталіся з рэпетыцыі выпускнога вальсу. Почему нет? Почему нет? А затрымалі іх таму, што ў Беларусі па нядзелях так прынята. Ну, традыцыя такая, людзей затрымліваць. Дзякуй Богу, хутка адпусцілі. А вось прэс-служба МУЗ у гэты ж дзень сказала прыкладна наступнае. Ну падумаеш, як толькі разабраліся, то адразу папрасілі прабачэння і адпусцілі іх дадому. Ну, нізкі вам паклон, канешне.
Але хацелася б ведаць, чаму наогул спатрэбілася затрымліваць дзяцей. У гэтай сітуацыі радуе толькі тое, што цяпер і смалявіцкія старшакласнікі запаважаюць міліцыю. Давайте пробяжимся по заголовках. Магіляўчанка прыходзіла ў краму, каб паесці, ды не плаціла за прадукты. Дырэктар, не, ну а чё? Класны стартап. Ёсць у мяне спадарства жыццёвая гісторыя з гэтай нагоды. Я сегодня, как и прежде, с новой сказкой к вам пришла. Сядзеў я неяк з адным бездомным дзядзечкам на сутках. Дык вось ён у халодную пару года жыў наступным чынам. Заходзіў у краму, выпіваў там залпам бутэльку гарэлкі, закусваў чым-небудзь смачным, ды садзіўся на падлогу і чакаў ментоў. Тыя прыязджалі, забіралі яго, садзілі на 15 сутак, і гэтая працэдура паўтаралася, пакуль на вуліцы не пацяплее. Я просто похлопаю. Яшчэ адзін геніяльны стартап. Мужчына адкрыта вынес з крамы 12 упаковак сёмгі, і ніхто нават не заўважыў. Прычына ў харызме. Было як. Мужик працаваў мерчэндайзерам, таму выдатна ведаў усю ўнутраную кухню супермаркетаў. Ён проста ўзяў рыбу, паклаў яе ў скрыню і са спакойным тварам выйшаў з крамы. Вы не поверыце, але ў мяне і з гэтай нагоды ёсць гісторыя з турэмнага жыцця. Было это давным-предавно. Сядзеў я неяк з мелкім крадуном на сутках. Дык вось ён сцвярджаў, што ў халодную пару года, калі людзі носяць шмат вопраткі, у яго атрымлівалася выносіць з крамаў па 24 палкі сухой калбасы за раз. Выглядаў ён пад вопраткай, што той тэрмінатар, толькі замест патронаў калбаса. Жыхар Запарожжа размясціў аб'яву аб продажы ўжыванай труны. У каментарах да аб'явы было напісана, што сям'я хараніла дзядулю і нават пачала яго закопваць. Но тут адбыўся цуд. І дзядуля ажыў, а труну вырашылі прадаць за непатрэбнасцю. Я вам прапаную доўга не разважаць пра тое, на якім менавіта этапе закопвання сваякі зразумелі, што дзед жывы. А лепш паглядзець, як жыхары Серабранкі рвуць усе мажлівыя і немажлівыя шаблоны. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! І самы смак. Маці і дачка прынялі гранату за ваніты кашалота і зладзілі выбух на кухні. Просто показалось на мгновение всего. Не падалося. Мама з дачкой гулялі па пляжы і знайшлі штуку. Яны яе прынеслі дадому, сфотаграфавалі і пачалі пытацца ў інтэрнэце, што гэта. Інтэрнэт поўны ідыётаў. Таму ім нехта сказаў, што гэта амбра. Амбра – гэта ваніты кашалота. З яе яшчэ духі дарагія робяць. І параілі праткнуць штуку распаленай іглой. Штука запалыхала і спаліла паўкухні. Але, дзякуй Богу, усе жывыя. Здавалася б, ну што тут такога? Але вы толькі падумайце, мы жывем на адной планеце з тымі, хто не можа адрозніць гранату ад ванітаў кашалота. Катастрофа. А еще боремся за почетное звание Дома высокой культуры быта. Это же кошмар, кошмар! Вось такі гэта быў тыдзень. Не злуйце бабулі дзяцей, не тыкайце ў падазроныя прадметы распаленай іголкай і не забывайцеся пра салідарнасць. United we stand. Пока.